Артём Шуканаў. Пентаквантар. Кніга першая. Чытае Хведар Бай. Напісана чалавекам для людзей. Частка першая. Раздзел першы. Гаваркія абрэзкі пазногцяў. Танцы. Спосаб невербальнага самавыяўлення, які праяўляецца ў выглядзе рытмічна арганізаваных у прасторы і часе рухаў цела. Абанемент, падпіска. Праграмны сервіс, які надаецца штучнымі асобамі, іэламі, ад лацінскага «individualitas electronica» у сеціве. Асноўны род камерцыйнай дзейнасці іэлаў і галоўная крыніца іх даходу. У гэтага тэрміна ёсць і іншыя значэнні. Глядзі абанемент, значэнні. Аверлей, англійскі overlay. Папулярная тэхналогія дапоўненай рэальнасці, якая выкарыстоўваецца ў гарнітурах і кантактных лінзах. Матэрыял з Вікіпедыі, свабоднай энцыклапедыі. Калі б выраз кліматычная норма канчаткова не страціў за папярэднія дзесяцігоддзі усялякага сэнсу, гэты студзень у Кіёта паводле колькасці ападкаў перайшоў бы ўсе разумныя межы. Абанементы надвор'я сцвярджалі, што паслязаўтра дождж спыніцца, але ім ужо ніхто не верыў. Развешаныя ўздоўж вуліц кіёцкага раёна Ямадзакіцё зіхатлівыя рэкламныя панэлі адбіваліся ў мокрым асфальце, што пасля захаду сонца рабіўся падобны да карціны імпрэсіяніста-пачаткоўца, якую кліматычны актывіст абліў прамысловым растваральнікам. Дождж змываў паплылыя гарадскія фарбы ў чыгунныя каналізацыйныя краты, з якіх катакомбы ліўневых калектараў неслі мутную плынь да ракі Камо і далей на волю ў Осакскую затоку. У тых частках гораду, дзе шыльды на сценах забароненыя, рэклама праектавалася аверлейнымі гарнітурамі проста на сеткавіцу карыстальнікаў, у абыход антыманапольных рэгуляцый і законаў аб абароне правоў спажыўцоў. Віртуальныя палотны былі не менш квяцістыя за рэальныя, але не мелі аніякага шансу быць прыгожа змытымі ў затоку студзеньскім дажджом. З-пад пластыкавага брылька, што прыкрываў ад непагадзі ходнік з абодвух бакоў 32-й прэфектуральнай шашы, свяціліся шэрагі утульных раманных, мікраскапічных крам і банкаўскіх аддзяленняў на нулявых паверхах. Прамільгнуўшы праз касыя алоўкавыя струмені дажджу ў прамянях ксенонавых фар, Одры Аганесян прайшла па зебры пераходу і падышла да штучна састараных драўляных дзвярэй армянскага рэстарана «Бусел і цецярук». У сухой паласе пад брыльком жанчына склала і абтрэсла парасон, стараючыся не запырскаць элегантнага шэрага паліто, здабытага на распродажы ў Юнікло. Парасон быў няпросты. Паверхня уяўляла сабой ультратонкі дысплэй, што бесперапынна паказваў зменлівы складаны ўзор, ад якога абанаваныя алгарытмы сістэм відэаназірання вар'яцелі. Одры вельмі не хацела, каб хтосьці даведаўся, што сёння ў яе справы ў Ямадзакіцё. Парасон нядрэнна дапамагаў схавацца ад сістэм распазнавання ў вулічных камерах, але ад непасрэднага назірання звонку не ратаваў ніяк. Сёння да яе на хвост сеў нехта асабліва настырны. Адзумі заўважыла сачэнне, і па дарозе ў Бусел і цецярук Одры была вымушаная ў прыбіральні нейкай кавярні пераапрануцца ў электрааптычны камуфляж. Пасля гэтага цалкам нябачная трошкі папятляла па кварталах дзеля надзейнасці і дэмаскавалася толькі ў пустым спіральным калідоры падземнага паркінгу, ужо каля пункту прызначэння. Усіх гэтых захадаў было дастаткова, каб адваліўся нават самы ўчэпісты хвост. «Адзумі, што там?» – спытала Одры. «Чыста», – адказала тая ў слухаўку радзімку. «Калі нехта вісеў, то з імавернасцю 0,97 яны цябе згубілі». «Добра». Одры напалову армянка, напалову японка. Ёй 35 гадоў, хоць выглядае яна не больш як на 28. Росту для японкі высокага, а для армянкі сярэдняга. Чорныя роўныя валасы, коратка стрыжаныя. Каўказскі нос
І азіяцкі разрэз вачэй спалучыліся ў рысах твару жанчыны гэтак удала, што нават бурклівая бабуля па матчынай лініі, якая была зяцем гайдзінам з японскай гайджін, даслоўна замежнік, чалавек звонку, тут і далей заўвага рэдактара, не ў найлепшых стасунках называла Одры насатым дэманам тэнгу зусім не ўсур'ёз і з любоўю. Бацька Эрык Аганесян да шлюбу жыў і працаваў у Мінску-3 над праектам яслі, з якога і нарадзіліся іэлы. На нейкай канферэнцыі ён пазнаёміўся з Юмікою Накагавай, якая тады працавала ў профільным піар-агенцтве і запрасіў яе на вячэру. Завязаліся стасункі, якія першы час складаліся ў асноўным са спробаў сінхранізаваць камандзіроўкі, паездкі на галіновыя канферэнцыі і перыяду адпачынкаў. Трапіўшы пад скарачэнне, Юміка кінула ўсё і пераехала да Эрыка ў Мінск-3, а пасля шлюбу узяла мужава прозвішча. Незадоўга да нараджэння Одры сям'я пераехала ў Кіёта, але бацька працягваў працаваць на яслі, і праз гэта час ад часу даводзілася жыць на дзве краіны. Было цяжкавата, але маленькай Одры падабалася вандраваць, і гэтая любоў захавалася. Пасля завяршэння ўгоды аб паглынанні праекта яслі карпорацыі Морай бацька не стаў працягваць кантракт, і сям'я канчаткова пераехала з інтэрмарыуму ў Японію. Для Одры пераезд стаўся палёгкаю, бо Мінск-3 яна заўсёды лічыла месцам страшнаватым, непрыязным, і ездзіла туды толькі таму, што там жыў Фокстрот. Праз некалькі гадоў, калі Фокс перастаў быць лакалізаваны ў нейкім адным месцы, а стаў існаваць паўсюль, у Одры не засталося прычын пакідаць Кіёта. А пасля адыходу ўсіх 5 іэлаў у харэастаз усё пакацілася к чорту, і наогул зрабілася не да раз'ездаў. Одры не хацелася зноў круціць у галаве гісторыю стасункаў з Фоксам. Штурхнуўшы цяжкія дзверы, яна ўвайшла ў бусел і цецярук. Медныя бразготкі ў праёме на кеўларавай лёсцы утульна забрынкалі. З глыбіні рэстарана выйшаў афіцыянт. Гэта быў Юта, малады японец. Ён яе адразу пазнаў. «Добрый вечар, Одры-сан», схіліўся ён у одзігі. З японскай оджігі. Традыцыйны паклон. Трошкі глыбейшым, чым было неабходна. «Вітаю, Юта-кун. Можна да вас?» «Вядома», усміхнуўся афіцыянт. «Колькі гасцей чакаецца?» «Трэба месца для дваіх». Уладкаваўшыся ў мяккім фатэлі каля акна, жанчына махнула рукою над сталом, выклікаўшы праекцыю меню з выявамі страў, што павольна круціліся ў паветры. Одры любіла бусел і цецярук, бо здымкі ў меню амаль не адрозніваліся ад таго, што ў рэчаіснасці з'яўлялася на стале ў наведнікаў, а гаспадар рэстарана Граер ставіўся да яе вельмі добра. Армянская дыяспара Кіёта была роўна такога памеру, каб усе былі знаёмыя з усімі. Граер ведаў бацьку Одры яшчэ з універсітэцкай пары, калі Эрык асвойваў юрыспрудэнцыю, а сам ён камп'ютарныя навукі. Скалаціўшы капітал у прадуктовым софтвэр-распрацоўванні, Граер пайшоў у рэстаранны бізнес, дзе стаўся бясспрэчна шчаслівейшым. Ён быў на 12 гадоў старэйшы за Одры, на 30 гадоў больш дасведчаны, і яна магла называць яго сябрам. Не менш важна, што ён быў галоўным дастаўнікам незаменнага ў ейнай прафесіі працоўнага абсталявання. Перад тым, як падысці да асобаметрычных камер каля ўваходу ў рэстаран, Одры адключыла ўсе глушылкі і біяметрычныя спуферы. З англійскай спуф, даслоўна падробка, імітацыя, прылада або праграма для падмены даных, каб абысці спраўджванне або падмануць сістэму. Абанаваны перыметр установы адразу паведаміў гаспадару пра ейны прыход. Дадаткова нагадваць пра сябе не было патрэбы, але Одры надумала праявіць старамодную ветлівасць. «Калі ласка, перадай Граеру, што я па пасылку», звярнулася яна да афіцыянта.
Юта з разуменнем кіўнуў і знік за дзвярыма для персаналу. Мокрая неонавая вуліца за акном пахла абяцаннямі пятнічнага вечара ў вялікім горадзе. Кіёта апошнім часам быў для Одры занадта сыры, але на гэтых дажджлівых вуліцах яна знайшла страчаныя за гады сталых пераездаў адчуванне дому. «А што наагул значыць дом?» – падумала жанчына. «Для такіх, як я». Успомніўшы пра ежу, яна праматала спіс страў да нацыянальнага армянскага меню, торкнула пальцам у далму і кюфту, пасля чаго пацвердзіла заказ. Меню згарнулася на краі стальніцы ў бліскучы сіні шарык, спраектаваны ў аверлейных лінзах. Яна не асабліва любіла іх насіць, але цягаць з сабою паўнавартасную гарнітуру не хацелася. Граер прынёс заказ асабіста. «Добрый дзень, дарагая!» – прывітаў ён Одры і паставіў паднос з ежай, а побач паклаў шэрую каробку, як ад шурбакрута. «Вітаю, Граер-сан!» Яны па-сяброўску абняліся. Граер падабаўся Одры, і адной з прычын была ягоная звычка ніколі не пытацца ў яе пра былых, як гэта часам любілі старэйшыя сваякі і знаёмыя з дыяспары. У чужыя справы ён наогул не лез, затое свае ведаў выключна добра і шчыра прамяніўся шчасцем, калі Одры заходзіла да яго не толькі як госця, але і як заказчыца. «Ну, расказвай», – ветліва усміхнуўся армянін, бліснуўшы зубамі на фоне густога шчаціння. «Як ты? Што чуваць?» «Усё тое самае. Танцы, праца, праца, танцы», – усміхнулася ў адказ жанчына. «А вы як маецеся?» «Усё ў парадку, бізнес ідзе», – абвёў ён рукою рэстаран. «Мясцовыя заходзяць, нашыя заходзяць, не прастойваем. Шукаем яшчэ аднаго працаўніка ў кухню. Праз тыдзень вяселле ў Рафіка, хоча святкаваць у нашай вялікай зале». «Ого!» «Пойдзеш? Ён абавязкова запросіць. Станцуеш на вяселлі». «Гэта не тыя танцы», – паспрабавала выкруціцца Одры. Ісці на сямейную імпрэзу і без таго не хацелася. З перспектываю танцаваць сола-джаз перад нецвярозым натоўпам сваякоў і сяброў тым больш, але яна ведала цану сямейным стасункам. «Калі запросіць, пайду, абы праца адпусціла». «Багата працы?» «У кожны момант можа падваліць. Вось рыхтуюся, закупляюся». Яна кіўнула на каробку, прынесеную Граерам. «Штосьці небяспечнае? Можа, дапамога трэба?» – спачувальна спытаў ён, але Одры толькі махнула рукою. Цяперашняя праца не выходзіла за прывычныя межы бяскрыўднага прамысловага шпіянажу. Вайсковыя кантракты, хабар, шараговыя справы, якія не патрабавалі ніякай дапамогі. Одры заўсёды давала рады сама, але апошнімі гадамі часта лавіла сябе на думцы, што была б не супраць папрацаваць у камандзе. З кімсьці, каму можна было б давяраць, як магутныя рэйнджэры. Яна ў дзяцінстве захаплялася гэтым серыялам, перагледзела яго разоў 100. Каманда Мары ў ейным уяўленні выглядала менавіта так, хаця усур'ёз абмяркоўваць такое з кім-небудзь акрамя факстрота яна б сабе не дазволіла. «Дапамога не трэба. Не такая там сур'ёзная праца, каб каго прыцягваць». «Каты паўцякалі?» – з разуменнем ухмыльнуўся армянін. «Паўцякалі», – усміхнулася яна ў адказ. «Пакажы ўжо маіх стракоз». Суразмоўца заззяў. «Табе спадабаецца. Нашыя праектавальнікі пераўзышлі сябе». Армянін узяў з фатэля шэрую каробку і паклаў на стол. На ёй не было ні штрых-кодаў, ні гравіровак, ніякіх апазнавальных знакаў. Граер адамкнуў замкі, адкінуў вечка і з гонарам развярнуў каробку да Одры. У паглыбленнях падушкі з шэрага паралону ляжала яркая планшетная кансоль і 5 маленькіх ажурных прыладаў, якія нагадвалі шкілеты тэтраэдраў, склееныя з зубачыстак, калі б існавалі зубачысткі з карбонавага кампазіту.
Граер запусціў кансоль, заціснуўшы на некалькі секундаў кнопку на боку прылады. Таблет на выпадак, калі нельга працаваць з лінзамі або гарнітурою. Замаскаваны пад гульнёвую кансоль Nintendo. Армянін адклаў яе і старанна працёр рукі вільготную сурвэткаю, пасля чаго выцягнуў адзін з тэтрайдераў і акуратна паставіў на стол. Вельмі далікатная тэхніка. Одры выцягнула шыю, каб лепей разгледзець прыладу. З патаўшчэнняў на вяршынях тэтрайдера ўнізе разгарнуліся 3 пары мініяцюрных лопасцяў. Яны пракруціліся сюды-туды і застылі, бліснуўшы антыблікавым пакрыццём, як аб'ектыў дарагога фотаапарата. «Малюсенькія», – захоплена прашаптала яна. «Малюсенькія, але крутыя», – ухмыльнуўся Граер. «А дзе камеры?» «А вось няма. Аб'ектываў такога памеру няма на рынку. Хлопцы прыдумалі нешта іншае». Армянін асцярожна крутануў пальцам маленькі вінт. «Бачыш, прапеллеры празрыстыя. Лопасці прапеллераў – гэта і ёсць аб'ектыў. Яны са спецыяльнага электрааптычнага матэрыялу, які змяняе кут пераламлення святла пад уздзеяннем току. Калі вінты раскручваюцца, яны нібыта робяцца вялікімі круглымі лінзамі і праектуюць выяву на галоўную матрыцу. Вось сюды». Граер дастаў з кішэні асадку і асцярожна паказаў на патаўшчэнне на вяршыні пірамідкі. «Афієць!» – толькі і выціснула з сябе Одры. Армянін ззяў ад гонару. Ён узяў таблет і ўзняў дрон у паветра. Мініяцюрнае прыстасаванне нерухома завісла перад тварам жанчыны. «Ціхуткі!» – захоплена прамовіла яна, як камар. Трыкоптер узняўся пад столь. Граер 2 пальцамі наблізіў выяву з камеры дрона на кансолі і развярнуў яе экраном да Одры. Там, як пад мікраскопам, была відаць фаланга ейнага пальца са зморшчынкамі і цёмнымі валаскамі, якія цяжка было б разгледзець голым вокам. «Нішто сабе», – ацаніла яна. «Відэа ідзе проста з дрона? Гэта не таблет падсумоўвае 3 карцінкі з 3 вінтоў?» «Не, сам дрон. Інфрачырвоны, аптычны, ультрафіялетавы дыяпазоны і яшчэ нешта там. Усё апісана ў інструкцыі. Відэаструмені ўсіх дыяпазонаў ідуць адначасова, можна пераключацца на ляту. Працэсар дрона падсумоўвае 3 выявы, супастаўляе, стабілізуе, ачышчае і кампенсуе скажэнні». «Як ён паспявае алічбоўваць такую плынь?» «Выдатнае пытанне. Звычайны працэсар у такую малютку увапхнуць немагчыма. Таму тут усё працуе на коблернай мікракроплі». «О, коблер!» – працягнула Одры. «Вадкі працэсар. Цяпер ясна, чаму так дорага». «Аб'ём ядра 15 пікалітраў. Трошкі больш за кропельку туману», – ухмыльнуўся Граер. «Вылічальнай магутнасці хапае на ўсё. Можа нават яшчэ фільтры на відэаструмень накласці. Распазнае тэкст і адразу перакладае на розныя мовы, калі наладзіць». «Моцна». «Так, найскладаней было зрабіць коблерны тэрмастат для такой малечы. А зараз будзе самае цікавае. Прашыўка». Выцягнуўшы шыю, ён з асцярогаю выглянуў кудысьці ў акно. «Саматужны рэверс?» – здагадалася Одры. «Дакладна», – бліснуў усмешкаю Граер. «Гэтыя стракозы могуць абыходзіць глабальныя налады прыватнасці, зусім як ты». Жанчына нахмурылася. Саматужны рэверс сістэмы відэаназірання – штука сур'ёзная і дакладна незаконная. Такія дроны самі па сабе могуць прыцягнуць увагу, а крадзены абанемент – зусім забароненая тэма. Красці уілаў вельмі складана, але ёсць бясстрашныя асобы, якія зрабілі гэта сваёй працай. Яны скупляюць падпіскі уілаў і здымаюць столькі звестак, колькі могуць, пакуль не нарвуцца на бан, а потым круцяць іх на статыстычных прымітывах, пакуль не выйдзе гэткая зомбі-падпіска.
Яна не такая разумная, як сапраўдная, але затое ніяк не звязаная з харакагнітыўным ядром і таму не абцяжараная маральна-этычнымі межамі, у якія сябе загналі іэлы. Граер адчуў ваганні Одры і паспяшаўся яе супакоіць. «Не бойся, мае хлопцы не дазваляюць сабе купляць мадэлі ў нейкіх мутных барыг. Рэверсяць самі і абфускуюць напоўніцу. Слядоў не застаецца. Нават калі страказу зловяць і раздзяруць, і што? Немагчыма адчыніць коблерную капсулу, не разбурыўшы яе нутранога стану». «Добра», – кіўнула яна, падціснуўшы вусны. «Я проста стараюся не пэцкаць рук аб усялякую шэрую слізь». «Ніякай слізі», – супакоіў Граер. «Усё чыста». Калі б была прычына падазраваць, што саматужны рэверс здабыты ў якой-небудзь падпольнай арганізацыі, як Тангароа, Одры адразу адмовілася б ад пакупкі. Тавар армяніна, здаецца, прашыўку меў не настолькі ўжо брудную, каб адмаўляцца. Пагатоў дроны з такімі магчымасцямі, працоўныя конікі і расходны матэрыял. Карпарацыі, тэхнасекты і мутныя перцы рознага разліву гатовыя добра плаціць за здабычу абароненых сакрэтаў з цяжкадасяжных месцаў. Дзякуючы асабістым якасцям і камбінацыі абставін, Одры ў гэтай справе не было роўных. У Граера зазваніў тэлефон. Ён міргнуў, прымаючы выклік у лінзах, і павярнуўся да Одры. «Нявеста Рафіка тэлефануе. Наконт вяселля. Яна сама ўсё арганізуе, такая малайчына». «Усё, бяжы», – махнула рукою жанчына. «Дзякуй за жалезе». «Табе дзякуй, што зайшла». «Я яшчэ пасяджу троху. Вазьму ў хату да гарбаты». «Колькі заўгодна». Граер пайшоў у падсобку, махнуўшы рукою на развітанне. Жанчына праводзіла яго вачыма, запакавала дрон-пірамідку і кансоль у шэрую каробку ды ўзялася за ежу, паглядаючы ў месенджер. У чаце дасюль вісела паведамленне, дастаўленае Факстроту перад тым, як ён 17 гадоў таму праваліўся ў каматоз. 17 гадоў. Калі б кожны раз пры вяртанні да гэтага ліставання на рахунак Одры падала адна іена, яна змагла б не наймаць кавалак падземнага паркінгу ў даследчым цэнтры Кіёта, а выкупіць цэлы будынак. Нібыта не верачы ўласным вачам, яна каторы раз угледзелася ў дзве маленькія птушкі пад тэкставым полем апошняга паведамлення ў чаце з Фоксам. Яны існавалі аб'ектыўна і бясспрэчна. Калі адкрыць чат у тэлефоне і паднесці яго блізка да вачэй, можна было нават разгледзець пікселі вадкакрышталічнай матрыцы, з якіх яны складаліся. Вось першая птушка, вось другая. Значыць, паведамленне прачытанае, прычым зусім нядаўна. Абы што. Одры закрыла месенджер і пераключылася на Твіттер. Стужка складалася з лаянак на тэму ўсплёску, тупых мемаў і навін, якія не маглі выклікаць нічога, акрамя прыступу трывожнага разладу. Нейкі чарговы вар'яцкі тэхнакульт злоўлены на спробе працягнуць скрыню гексагену пад візавы цэнтр Джытэрбага. На планеце з дзіўнаю назваю Джуніпер геалагічная баржа Элкгард знайшла нейкія квазіжывыя мінеральныя ўтварэнні. І зноў навіны пра ўсплёск, поўная лухта. Одры адарвалася ад месенджера, разгарнула рэстараннае меню і выбрала чайнічак зялёнай гарбаты. Разважыўшы, залезла ў дэсерты і заказала ванільную гату з грэцкімі арэхамі. «Джуніпер», – падумала яна. «Хто наагул выдумаў гэтак назваць планету?» Космас яе не цікавіў ніколі. Калі Фокс яшчэ ў сваім фізічным целе пачынаў гаварыць пра 0Т і здабычу карысных выкапняў недзе на іншым канцы галактыкі, Одры толькі машынальна ківала і думала пра сваё. Дзяўбанне камення чорт ведае дзе не цікавіла яе зусім. Ясна, было нядрэнна, што баржы вывозілі таксічныя адкіды ўсіх відаў на далёкія планеты, каб на зямлі менш смярдзела. Але нуднае разважанне пра лоўлю астэроідаў прымушалі яе адключаць слых і марыць залезці ў чарговую разграфічаную занядбанку з затопленым склепам. Одры была рада за Факстрота і яго нятанныя захапленні,
але асабіста для яе ў космасе не было нічога цікавага. Пыл, нішто і камяні. Жанчына закрыла чат і ўтаропілася ў акно, дажоўваючы кюфту. Адчуванне адзіноты прабегла па хрыбце непрыемным халадком. «Адзумі, пад'ём», – прамовіла яна ціха. На перыферыі зроку ўсплыла пульсацыйная іконка Адзумі, персаналізаванага галасавога бота-памочніка, галоўнага працоўнага інструмента, адзінага напарніка і найлепшай сяброўкі. «Я тут», – адказала Адзумі, выйшаўшы з рэжыму сну. Мяккі жаночы голас боткі прагучаў у мікраслухаўках на частцы вуха пад назвай антытрагус. Одры ніколі не запомніла б гэтага слова, калі б палову дзяцінства не марыла зрабіць там пірсінг. «Можна як-небудзь дакладна даведацца, а каторай гадзіне Факстрот прачытаў паведамленне?» – спытала яна з ледзь заўважную ноткаю раздражнення. «Немагчыма. Я не маю доступу да сервераў месенджера. Ускосна магу амаль са 100% імавернасцю дапусціць, што гэта здарылася 15 студзеня а 2 гадзіне 21 хвіліне японскага стандартнага часу». Ну, зразумела, падчас усплёску. Фокс прачнуўся, паспеў прачытаць паведамленне, а адказаць у яго рукі так і не дайшлі. 15 секундаў працы харыя-кагнітыўнага ядра Іэла – гэта значны час. Спадзяюся, яму і каецца там, у харыастазе. Адзумі памарудзіла, потым асцярожна канстатавала. «Ты злуешся». «Яшчэ чаго?» – фыркнула Одры. Калі Факстрот выпаў у харыастаз, яна доўга пакутавала ад адзіноты, але завесці персанальнага бота не наважвалася. Спачатку было не да таго, потым шкадавала грошай, а калі ўсё ж асмелілася, то ўсяго за тыдзень прызвычаілася да Адзумі настолькі, што без яе адразу з'ехала б з глузду ад нуды. Ботка была абанаваная на бугі. Одры магла б яе абанаваць на Фоксе, але рука не паднялася. Вы сталі б захоўваць у пушцы ад запалак абрэзкі пазногцяў каханага чалавека, які ляжыць у коме. Гаваркія абрэзкі пазногцяў. Агідна, праўда? Затое вось бугі была душэўная. Не такая гардкорная, як Гастл ці Джыттербах. І без творчай прыдуркаватасці Чарлстона. Што трэба? Боты, абанаваныя на бугі, выходзілі нейкія цёплыя і зразумелыя. Усплыў месенджер. Одры нахмурылася і разблакавала праграму. Паведамленне ад невядомага карыстальніка ўзнікла ў другім, сакрэтным акаунце. Звычайны чалавек яго здабыць не мог, і паведамленні там звычайна выліваліся ці ў буйны заказ, ці ў значныя праблемы. «Вітаю, 474-сан. Ёсць пытанне для абмеркавання». Сэрца замерла на секунду, потым забілася часцей. «Адзумі, перыметр. Спрабуй прабіць, хто гэта». Ботка без лішніх слоў нырнула ў працу. Одры хутка выйшла ў прыбіральню, каб трымацца далей ад вокнаў. Зачынілася ў кабінцы і стала пракручваць у галаве варыянты таго, што адбываецца. 474 – падпольная мянушка Одры, працоўны псеўданім. Пад гэтым імем яе ведалі ў асяроддзі, дзе ейныя паслугі найбольш запатрабаваныя, а правалы бясконца небяспечныя. Хто менавіта зацікавіўся ёю, было пакуль няясна. Маглі прамацваць мясцовыя або санга, і невядома яшчэ, што горш. Відаць, адзін з папярэдніх заказчыкаў прадаў камусьці ейны кантакт, ці здаў пад ціскам. Пакуль Адзумі не скончыць хаця б чарнавога аналізу, не было прычын не хвалявацца. «Вось бы запусціць стракоз, паманіторыць дарогу дадому», – падумала яна. Як жа не своечасова. Пакуль ботка шнарыла па сеціве ў пошуках крыніцы патэнцыйных праблем на хвасце Одры, тая надумала скарыстацца прыбіральняю паводле прызначэння, калі ўжо такая нагода. Адзумі вярнулася проста пасярод працэсу. «Усё ціха», – бадзёра адсправаздачылася ботка. «Па галоўных паверхнях атак нічога.
Ніхто не дыдосіць і не мацае. Гасцявая падпіска рэстарана таксама не бачыць крыміналу. Імаверна, гэта сапраўды новы заказчык. Одры выдыхнула. Гасцявая бусла і цецюрука не падыме панікі? Не хачу непакоіць Грайера. Я папрасіла нешта рабіць, толькі калі будуць небяспечныя анамаліі. Раз іх няма, гасцявы абанемент нікога не патрывожыць. Выдатна. Ты можаш узяць адну страказу і паглядзець за выхадам? Не раю. Давай наладзім інтэграцыю з дронамі ў спакойных абставінах і праверым, як усё працуе. Згодныя. Не хацелася б праз недасведчанасць страціць страказу ў першы ж дзень. Гасцявая можа паназіраць за абстаноўкаю навокал, сказала Адзумі. Папрасіць яе? Так, калі ласка. Одры вярнулася за столік, дзе ўжо стаяў чайнік гарбаты, кубак і талерка з дэсертам. Адкрыўшы чат, набрала патэнцыйнаму заказчыку. Вітаю. Цяпер трошкі занятыя, але пакуль што вы можаце выкласці сутнасць пытання. Чат паказаў, што суразмоўца набірае паведамленне. У чаканні новай інфармацыі Одры напружана ўтаропілася ў акно. Нарастала адчуванне, што на вяселле Рафіка яна ўсё ж такі не трапіць.